Здравствуйте, дорогие друзья! Прывітанне! Сегодня мы приехали в один из самых отдаленных районов Витебской области. Сапраўды, зараз мы знаходзімся ў Браслаўскім раёне і ўжо не ўпершыню, бо гэты раён багаты на гісторыю, на падзеі і на цікавых добрых людзей. В окрестностях Браслава не менее 50 потрясающих живописных озер. И у нас сегодня будет шанс увидеть многие из них. Але пачынаем мы у Опсі, і нас тут сустракае наш добры, знаёмы краязнаўца Александр Пантелейка. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день, рад вас витать. Взаимно. Скажите, пожалуйста, вот паровоз, который за нами, 154, это ведь не номер маршрута и не возраст Опса? Не, конечно. Опса сярод нашей безлічы населенных пунктаў, ну, назовем их мястэчкамі, даволі старажытная. Першая згадка ў 1500 годзе. Назва, яна паходзіць ад балцкага корня, якое просто ў перакладзе азначае узбярэжжа. Але я ведаю, тут ёсць легенда, якая звязана з нейкім псом. Ну так, Опса, Опся. Ну, я перакажу так весела даволі гэту легенду. Жыў тут калісьці, кажуць, пан Мілевіч. Ну і любіў ён паляваць, былі ў яго сабакі паляўнічыя. Ну і вот аднойчы на паляванні на яго напаў воўк. Ну, але сабака ўсё ж такі быў прывязаны да гаспадара, і ён яго абараніў. Ну, але вось у бойцы з ваўком ён моцна пацярпеў і загінуў. Ну і у гонар памяці пан пахаваў яго на выспе, і там была такая надпіс «Опся». Ну, і, напэўна, з гэтага транскрыпіравалась пасля «Опсу». Ну, і так вот. Але ў мяне нешта яшчэ і танцевальнае такое, ведаеш, як «Оса тут, опса, опса». С каким ты настроением готов отправляться? В Опсе же действительно есть что посмотреть, несмотря на то, что это очень небольшой населенный пункт. Ну так, толькі за всю гісторыю ім валодалі радзівілы, лапацінскія, такія моцныя прозвішчы для Беларусі. Галоўнай дамінантай з'яўляецца, конечно, тут касцёл Яна Хрысціцеля і таксама палац, комплекс палацавы плятараў, якім мы, напэўна, сёння с вами побываем. И мне кажется, я отсюда уже вижу тот самый первый объект, с которого мы начнем знакомство с Опсой. Так, вежу касцёла ўжо відаць. Галоўнай дамінантай Опсы з'яўляецца касцёл Яна Хрысціцеля. Гэта вельмі шыкоўны храм, хоць ён можа і маленькі у параўнанні з віцкім касцёлам, тым больш з гервяцкім касцёлам, але тым не менш ён стаіць такім зручным месцы, што вабіць кожнага чалавека, які праязджае праз Опсу. Ну і турысты таксама заязджаюць сюды вельмі актыўна. У него какая-то особенная история или, в общем-то, она вполне вписывается во все то, что мы знаем о костелах на этих территориях? Ну, ён пабудаваны, вот гэты сам будынак пабудаваны ў 1887 годзе на грошы тагачаснай уладальніцы Ядвігі Струтынскай. Да гэтага быў драўляны касцёл, але пасля пажара ён моцна пацярпеў. Праўда, быў яшчэ адзін пажар у 1929 годзе. І некалькі гадоў ён быў спалены, і пасля яго аднавілі. А гэты касцёл можа пахваліцца тым, што ён ніколі не зачыняўся? Не, на жаль, ён зачыняўся, і ў 90-м годзе быў аддадзены вернікам. Да гэтага тут планавалася зрабіць выставачную залу музея, канцэртны зал. Дзякуючы гэтаму ён у такім добрым стане на сённяшні дзень. Але там ёсць нешта цікавае таксама і ў інтэр'еры, што варта паглядзець. Ну, ён невялічкі, але для турыстаў вельмі шыкоўны звон стаіць. Мы яго зараз пабачым.
вобразам яго знайшлі ў 1993 годзе. Ён калісьці знаходзіўся там, дзе яму і патрэбна знаходзіцца. У часы акупацыі нямецкай яго схавалі жыхары мясцовыя, і пролежаў ён, бачыце, колькі гадоў. То есть они спрятали, забыли, или не осталось тех людей, кто мог... Напэўна, не забылі, перадавалі, але тых людзей, якія ўжо хавалі яго, ўжо не было ў жыцці. І была восень, трактор пахаў поле, і плугі нешта зацапілі. Нешта лясь. И нет плуга. Плуга нема. І пасля знайшлі вот гэты звон. Конечно, ён быў трошки пашкоджаны, но але, конечно, ён функцыю не можа зараз выконваць, но але як на Няма вось гэтага, няма языка. Няма гука. Так. Но есть следы того, как он был поврежден. Интересно. Цікава. Совершенно удивительное место, такое немного гламурное. И если подключить фантазию, то можно даже предположить, что мы где-то в Версале сейчас. А вось, Александр Тойевич, а распавядзіце нам стандартную гісторыю, про якую-небудзь гарэзлівую паненку, якая загадала пабудаваць тут палац, вось дакладную копію, як у Версале, а то замуж яна не пойдзе. Гэта сядзіба, дакладней, то, што ад яе засталося, была пабудавана у пачатку стагоддзя 20-го, у 1908 годзе. І пабудавана яна была на грошы Фелікса Плятара, як асноўная рэзідэнцыя. Праўда, забегаючы наперад, скажу, што ніколі ён тут не жыў. Тут жылі толькі намеснікі. Слушайте, я поражаюсь, это не первый раз уже такая история, когда что-то построили, но никогда здесь не жили. Это вот так раньше распоряжались своим состоянием? Люди были богатые. Могли себе позволить. Могли себе дозволить. Супер. Пасля гісторыя складаная ў гэтай сядзібы была. Тут была сельскагаспадарчая школа. Дзяржава выкупіла ад плятараў і зрабіла вучэльню для хлопцаў, якія хацелі спасцігаць сельскую гаспадарку. Пасля яна была нацыяналізіравана ў 1939 годзе. У часы вайны тут быў шпіталь. А пасля вайны, на жаль, можа не на жаль, але быў тут дзіцячы дом доўгія гады. А пасля, як ён пераехаў у другі будынак, яна паступова стала разбурацца. Былі захады па яе аднаўленню, розныя арганізацыі валодалі і ўжо ў 21 стагоддзі валодалі, але пакуль што вось такая сітуацыя. Слухайце, я так разумею, што ніякай ні паненкі, ні прывідаў тут няма. Не было. Всех прогнали дети. Тады, давайте, можа, поедзем у Дрысвяты, раптам там знойдуцца нейкія такія легенды, можа, жахлівыя, а можа, радасныя. Про чарцей абяцаю. О, погнали. Не, красиво здесь. Прыгоженька. Мы дабраліся ў Дрысвяты, і тут нас напаткала вялікая ўдача. Нас сустракае мясцовая краязнаўца і таксама настаўніца гісторыі, былая настаўніца гісторыі, 40-гадовым стажам, дарэчы, гэта Эмілія Лявоновна Шавелла. Добры дзень, Эмілія Лявоновна. Мы ўпэўнены, што лепей за вас ніхто пра Дрысвяты нам не распавядзе.
Ай, добрый день. Я вельмі рада, что вы приехали, заглянули до нас. У наше такое прыгожее место. Тут у нас як аквариум. Озеро кругом, природа такая. Мы вельмі любим свою землю гэтую. Прыгажэйшая, чым Дрысвятчына, няма. А глядзіце, вось калі праязджаеш у Браслаў, там возера Дрывяты, а у вас Дрысвяты. У чым розніца і што было У раней? кого ошибка? Памылки няма ні ў кого. І дрывяты, дрысвяты, друе, там, і усюды, дзе ў корні ёсць ДР, чарадуюцца, гэта азначае вада. Ну, а што тычыцца назвы нашай дрысвяты, гэта, ну, з балцкага паходжання, ну, розныя меркаванні такія ёсць, ну, але назва, што выцягнутая, там, ну, адным словом, вада. Вода. І таму. Ну, а ў 19 стагоддзі у нас узнікла такое паданне, чаму дрысвяты так называюцца. Так, интересно. Вельмі цікавае такое паданне. Вось на нашым острове замак. За нами он там вот, За нами, где-то вдалеке. які монахи жылі, разумныя людзі, вельмі ветлівыя, дапамагалі, чым маглі, тутэйшым жыхарам. Вось, і калі збіраліся да іх за парадай, альбо, можа, каму есці нечага было, ішлі і казалі, куды пойдзем? Там, дзе тры святыя. І ў канцы канцоў утварылася назва «Тры святы». Ну, а затым Т ператварылася ў Д, і так утварыліся Дрысвяты. И вот я правильно понимаю, что на том острове ведь были раньше храмы, и, наверное, чтобы этому полуострову не было так одиноко, здесь появился этот костел. А я вам скажу, чаму ён паявіўся, таму што тут шведы пахадзілі. Да вы что? Пахадзілі шведы, спалілі. Ад іх засталося? Не. Пахадзілі на востраве, Ага. яны там мястэчка тое знішчылі, і тады быў выданы указ пасяліцца на беразе. А пасяліцца на беразе, значыць, пабудаваць храм. І пабудавалі ў 1725 годзе касцёл. Тут вось менавіта на гэтым месцы, на пагорку Но пабудавалі. не этот, это уже новое. Падчас Першай сусветнай вайны касцёл быў знішчаны той. І стало пытанне пабудаваць новы касцёл вось на гэтым месцы. Звярнуліся да вядомага тады архітэктара Лявона Вітана-Дубейкаўскага. У 1927 годзе ён першы раз прыязджае са сваімі студэнтамі, потым яшчэ адзін сезон у 29 годзе, і тут Са пабудавалі. студэнтамі гэта была дыпломная работа. Ну, не знаю, дыпломная, не дыпломная, таму што мясцовыя жыхары памагалі. Тут усе ўключыліся ў гэтую справу. Я ўпэўнены, што ўнутры нас чакае шмат цікавага. Можа, зараз зойдзем паглядзім? Паглядзім, чаму не? Паглядзім? Дякую. Спасибо. Дякую.
Нас так шчыра павітаў народны фальклорны калектыў Вярба, што, Вань, я ўжо не хачу з'язджаць з Дрысвятаў, я, відаць, тут застаюся. Но мне интересно, здесь всех так встречают или только нас? Ну, сейчас узнаем. А мы пра гэта даведаемся, сапраўды, у кіраўніка калектыва. З намі сёння Тэрэза Владзіслаўна Гламбоцкая. Добрый дзень. Здравствуйте. Дзякуй вам за такую сустрэчу і за такі цудоўны настрой. Добрый дзень. Мы вельмі рады вас бачыць, вас сустракаць. І вы не першыя тыя людзі, якіх мы тут сустракаем на гэтай цудоўнай дрысвяцкай зямлі. А яны потым тут застаюцца, так? Ну, як хто? Хто ад'язджае, хтосьці застаецца. Расскажите немного о вашем коллективе. Кто эти люди, которые умеют так создавать настроение? Гэта звычайныя нашы людзі, якія працуюць хто ў школе, хто у розных месцах. Таму гэта звычайныя простыя людзі, якім цікава гісторыя гэтай вёскі, культура, традыцыі. Вось так. А те песни, которые вы исполняете, в основном это известные белорусские произведения или это то, что пели здесь ваши предки, и вы точно знаете, потому что вам это все перешло в наследство? У асноўным гэта песні аўтэнтычныя, якія спявалі нашы продкі, нашы дзяды, прадзеды. Заснавальнікам гэтага калектыву з'яўляецца ўжо вядомая вам Эмілія Лявонаўна Шамэла, так? Да, І калектыў заснаваўся ў 1989 годзе. І так, уже 35 годов. Вы знаете, мы хотим вам пожелать, чтобы каждый день, каждая встреча гостей для вас была вот таким настоящим праздником, чтобы вы все вместе, дружно встречали тех людей, которые вам были приятны. А вас я хочу попросить вот сейчас проводить нас вот вашим фирменным вот этим движением совершенно удивительно. Была такая вітальная, зараз развітальную трашчотку. Развітальная трашчотка. Давайте. О, полетели. Класс. Спасибо большое. Дякую. Ну а в самих Дресвятах мы, конечно, заехали еще на ГЭС дружбы народов. Удивительное место, обожаю посещать такие промышленные объекты. Конечно, она уже заброшена и долгие годы не эксплуатируется. Но сейчас, судя по вот этим строительным лесам, вполне возможно обретет какую-то новую жизнь в ближайшее время. Ну так, мы знаходзімся каля ГЭС дружба народаў, якая была пабудавана ў 1953 годзе сіламі 3 калгасаў. І чаму яна называлася дружба народаў? Таму што побач з Дрысвятамі знаходзіцца стык 3 межаў Беларусі, Літвы і Латвіі. І таму дружба народаў. Будавалі 2 гады, ну і атрымалася вось такая вот невялічкая гідраэлектрастанцыя на рацэ, якая выцікала з возера Дрысвяты. Ну, зрабілі тут падпруду. Яна была не вельмі магутнай, адпрацавала крышку больш за 30 гадоў. Але, ну, ўсё роўна абслугоўвала вось гэтыя вёскі, якія былі побач. Ну так, ім хапала электрычнасці, нават трошкі лішняй заставалася. Ну, з электрычнасцю зразумела, але вы нам яшчэ ў опсе абяцалі распавесці тут у Дрысвятах на ГЭС нейкую легенду. Ну так, тут легенд шмат, але выбіваецца адна легенда пра чарцей. Было балота каля Дрысвятаў, і там было вельмі шмат рыбы. Вот. І ніхто не мог яе злавіць, бо чэрці кантралявалі гэту рыбу. Яны нікому не дазвалялі. Ну і аднойчы рыбнадзор. Это случай про мою рыбалку. Когда бы я ни пошел, кто-то контролюе мою рыбу. Ну вось аднойчы было вяселле. Ну і чэрцям было вельмі цікава пабываць на вяселлі. Яны забраліся ў гэту хату, хто на каменку, хто на печцы, глядзелі на людзей. Ну і ішоў мужик, убачыў, што чэрцей няма, і рыба выскакивае прям з гэтага болота. Ён наладаваў некалькі мяхоў і панёс. Вот. Але таксама ён ведаў, што вяселле, і вырашыў пахваліцца гэтай рыбай. Ён зайшоў на вяселле, паказаў рыбу, але чэрці ўбачылі, пабеглі. З таго часу рыбы там не было, проста чэрці, напэўна, скралі гэту рыбу. А зараз ёсць? Ну, рыбакі тут ёсць яшчэ. Ну все, і
чарцей ўжо няма. Ну, мы ўжо рыбачыць не пойдзем сюды, бо, відаць, пакуль што тут забаронена, але вось все ж таки паглядзець за вадаспадам заўжды цікава. Сябры, мары спраўджваюцца, і мы апынуліся на возеры Поцых, што зноў-такі ў Браслаўскім раёне, і нарэшце пазнаёміліся з выдатным чалавекам. Гэта і ўладальнік аграсядзібы, і экскурсавод Юрый Жирко, усім вядомы ў раёне як пан Юрась. Вітаначкі! Здравствуйте, Александр. Рады знакомству с вами. Понимаем, что экскурсия по Браславским озерам может занимать долгие часы, но мы вас попросим показать нам несколько самых ярких, колоритных мест. Вперед. И пока мы не оказались в камышах, давайте выдвигаться. Держись крепче, что ли. Но хоть мы находимся и на озере Поцик, около Слободки, мне, моему сердцу, милее маленькая деревенька Устье, которая находится 3 километра отсюда. Это моя вторая родина. И про нее стихотворение. На Браславских озерах родной Беларуси есть местечко одно под названием Устье. Кто хоть раз побывал здесь однажды, тот вернется назад, не упрашивая дважды. Потому что секрет есть прикольный в деревне. Огромный магнит для людей очень древний. Он притянет любого, кто рядом прошел. Чем же здесь любо и так хорошо? Воздух хрустальный звенит от прозрачности. Здесь он наполнен счастьем и радостью. Травы шелками покрыли поляны. Стелется ровно и плавно коврами. Зимой же снег белоснежный искрит. На солнышке зимнем алмазно горит. А рыба в озерах ныряет какая. Так бы и села и всю с потрохами. Время грибное, когда наступает, ведро за минуту грибник набирает. Целебная глина в тонах цвета неба. Любой, кто обмажется, помолодеет. Но главная сила магнита – народ, что в этой деревне веками живет. Те люди красивые, добрые, умные, гостеприимные, остроумные. Каждому гостю всегда очень рады, без лишних сует и ненужной бравады. Накормят, напоят, развлекут. И экскурсию водную вам проведут. А можете похвалиться, ну, якая у вас самая трофейная рыбалка атрымалася? Лет 15 тому назад щука 11 800, щука 10 200. 2 дня тому назад окунь 850 грамм. Класс. А линии есть? Да, хватает. Можно бясконца, конечно, миловаться гэтым краявідам. Упершыню я бачу касцёл слободкаўскі ў гэтым ракурсе, а ён, я лічу, самый прыгожы. Да, это верно. А наши телезрители сейчас смотрят и говорят, вот два бестолковых мужика сели в лодку да без удочек. Ну как так-то? А вот вы приезжаете сюда, насладитесь этой красотой, и прокатиться можно по одному из множества маршрутов. А вот сколько так озер можно пройти непрерывно, не перенося на руках лодку? Можно даже и перенося это. Вот, но я думаю, что здесь переходит порядка больше 10 озер. Калі едзеш на Слободку, то адразу каля трасы ёсць славутае гарадзішча Маскавічы. Мы яго ўжо неаднойчы праязджалі. І гэтае гарадзішча слаўнае тым, што менавіта там знайшлі пацверджанне знаходжання тут калісьці вікінгаў.
кто бы мог подумать, что вот так вот оно окажется у нас на горизонте буквально вот за считанные минуты. Ну, але на трасе яно яшчэ бліжэй. І, як кажуць, зноў-такі месячы, што гэта даволі класная такая аглядная пляцоўка. Хто не хоча ездзіць і ўжо быў на Брасаўскім маяку, можа прыехаць просто на гарадзішча Маскавічы і зноў-такі паназіраць за азёрамі. Юрась, это правда? И самое главное, что находки, найденные на городище Маскавича сверху, Заховывается у вас. считаются самыми значительными за пределами всей Скандинавии. Это мой именной меч. Юрий по-старошведски переводится Бонди. Рукоятка меча – это копия, она была найдена на Маскавичском городище, это мне делали Коваль. И вот во время экскурсии я рассказываю, что такое викинги, показываю дословно, мечом делюсь, шлем одеваем, амулет Тора, непременно атрибут викинга. Ну, мне кажется, удача вас должна сопровождать с каждым из этих атрибутов. Правда, огромное спасибо за эту невероятную экскурсию. Я получил огромное удовольствие. Просто даже от того, что мы прокатились, и от того, что посмотрели вроде бы на все те же уже известные нам места, но под совершенно другим углом. Я могу дадаць, што сапраўды Браслаўшчына гэта просто вось у самае сэрца, як і заўжды. Юрась, дзякуй вам шчыра. Я предлагаю возвращаться, потому что, судя по всему, к нам приближаются пираты. Заводите. Добычу не отдадим. Поехали. Мы готовы защищаться. Юрась, где наш мяч? Вот это мы прощаемся с нашими телезрителями. Это было «До дому невядомое». До новых сустрэч. Вандроўкі адбудуцца ўжо хутка. Пакуль. Пока.